Абмеркаваць надзённае пытанне член Савета Рэспублікі нацыянальнага сходу Беларусі Алексей Няверов сёння правёў сустрэчу з супрацоўнікамі кампаніі «Крышталь». Таксама ў дыялогу прымалі ўдзел генеральны дырэктар прадпрыемства Руслан Саракавы і кіраўнік адміністрацыі Навабелецкага района Сергей Казачок. Сустрэча з працоўнымі калектывамі – важная складаючая дзейнасць сенатараў. Відаць настрой людзей, быць у курсе іх праблем, дапамагаць іх вырашаць. Адна з галоўных мэтаў такіх візітаў. Сёлета сярод самых актуальных пытанняў – эканамічнае і грамадскае жыццё ў перыяд пандэміі. Гэтыя меры прафілактыкі на вытворчасцях і ўдзел прафсаюзных арганізацый у супрацьстаянні каранавірусу. Падчас размовы ў працоўных калектывах уздымаецца і тэма сёлетняй выбарчай кампаніі. Пазіцыя адназначная, толькі прымаючы ўдзел у галасаванні, можна выказаць сваю грамадзянскую пазіцыю і ўплываць на жыццё краіны. Былі, канешне, вопросы па избирательной кампаніі, в плане арганізацыі календарного плана проведения выборов. Вот. Ну и самое насущное, конечно, вопросы людей. Самое главное, что я преследую при каждой встрече и по мере возможности оказания помощи и содействия. Работа с працовными коллективами предприемства протягивается. На этом тыдне Алексей Няверов наведает еще шэраг организаций.